Сына, и Духа Святого. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Збираемся ў нядзельны дзень, прагнем прасіць у Бога дапамогі ў нашых слабасцях. Молимся ў інтэнцыі членаў рушы слугі Божага айца Фабіяна. Молимся ў інтэнцыі членаў рушы святой Тэрэзы ад дзіцятка Езуса і іх сямей. Просім пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, аздараўлення хворых і слугі Божага Фабіяна ў інтэнцыі хворых членаў супольнасці. Просім Божага благаслаўлення дароў Духа Святога, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, здароўя ўсіх неабходных ласкаў. Просяць у Пана Бога члены Маргарыткі для ксяндза Юзафа Сярпейкі. Просім Божай ласкі і здароўя для Ганны Волчык. Просім таксама Божага валадарства для памерлых. Далідовіч Марыя, Людміла, 9 гадоў пасля смерці, Браніслаў, Казімір, Марыя, Чэслаў, Іван, Юзаф, Уладзіслаў, Зоф'я Варакса, усіх памерлых сям'і Варакса, Леонард Круглік, усіх памерлых сям'і Круглік, Кавалеўскіх Варакса, Браніслаў, Галіна, 15 гадоў пасля смерці, Геннадзій, усіх памерлых сям'і Бандаровіч, Александр і Дмітрый. А каб мы маглі годна скласці Найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне до Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами.
Помолимся. Боже, Ты хочешь пребывать у сердцах праведных и щирых. Учини, как мы, дякуючи Твоей ласце, стали годным местом Твоего пробывания. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог през усі веки вечные. Amen. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан. Проклятый муж, який спадзяецца на чалавека і ў целе бачыць сваю сілу, а сэрца сваё адварочвае ад Пана. Ён будзе, як ядловец у стэпе, не ўбачыць, калі прыйдзе шчасце, але будзе жыць у высахлых месцах на пустыні, на салёнай і бязлюднай зямлі. Благословлений чоловік, який спадзяецца на Пана, і надзея якога Пан. Ён будзе як дрэва, пасаджанае над вадою, што пускае карэнне сваё над потокам. Калі настане спёка, яно не баіцца, і лісце яго застаецца зялёным. І ў год засухі яно не будзе хвалявацца і не перастане прыносіць плён. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який не ходить за радой безбожних і не взиходить на шлях грешних, і між насмешников не засядає, але в законі Пана його осолода, над ним розважає вдень і вночі. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Он буде, як дерево, посаджене коля водного потоку, якое плод приносить у свой час, і листя його не вяне, а все, що он чинить, йому дається. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Не такі льос безбожних, яны, як мякіна, що ветер розносить. Поведає Пан шлях справедливих, а дорога безбожних загине. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Читание першого послания святого апостола Павла до Коринтянов. Браты, коли проповедуют, что Христос у воскрес з мертвых, то чему некоторые из вас кажут, быццам нема воскрешения мертвых? Бо коли мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то вера ваша марна, и вы далей у грехах ваших. Тады загинули и померли у Христе. И коли спадзяёмся на Христа только ў гэтым жыцці, то мы самые няшчасныя сярод людзей. Але цяпер Христос у воскрес з мёртвых, першынец сярод тых, якія заснулі. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Пан з вами. І з духом Твоїм. Читання Святого Євангелія по воді Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Jezus zszedł z 12 unis i stał na równinie. I był tam wielki natłop uczniów Jagonych i wielkie mnóstwo ludzi z Judei i Jeruzalema, z uzbierecznych okolic Tyry i Sidona. Wtedy on uzniał w oczy swoje na uczniów swoich i skazał: Szczęśliwe, ubogie duchem, bo wasze jest włodarstwo Boże. Szczęśliwe, jakie teraz голодajecie, bo nasyceni będziecie. Szczęśliwe, jakie teraz płaczecie, bo śmiejаться będziecie. Szczęśliwe wy, kiedy uznienawidzieć was ludzi i kiedy odrynuć was i będą znieważać, i za Syna Człowieczego odkinуть imię wasze jak zło. Radujcie się w той dzień i weselicie się, bo wielka jest nagroda wasza w niebie. Bo tak postupali z prorokami ojcy ichnie. Ale gora wam bogate, bo wy już otrzymali swoje sucieszenie. Gora wam, jakie teraz syte, bo голодać będziecie. Gora wam, jakie teraz śmiejecie się, bo smutkować i płakać będziecie. Gora wam, kiedy wszyscy ludzie będą dobro kazać pro was, bo tak postupali z fałszywymi prorokami ojcy ichnie. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сённяшнее читание вучаць нас, что сапраўднае шчасце, або благословление, как мы еще его называем, заключается во усведомлении того, что все мы являемся детьми Небесного Отца, які нас любит, и что мы будем счастливы только тогда, коли своим счастьем, своими благословениями будем делиться с іншими, особливо с теми, кто находится у потребе. Насуперак распаўсюджанаму меркаванню, багацце, здароўе, улада і ўплыў не з'яўляюцца крыніцамі сапраўднага шчасця. Слово «благословление» означает благословление у подвойным сенсе, як магчымасць карыстацца Божай ласкай, так і атрымліваць асалоду ад сапраўднага і вечнага шчасця. У сённяшнім Евангелі Езус вучыць сваіх вучняў аб парадаксальным благословленні, галечы, голаду, смутку і пераследу. Шчаслівыя бедныя, галодныя, плачучыя, каго ненавідзяць, хто адрынуты, абражаны і асуджаны. Таму што у беднасці мы прызнаем сваю залежнасць ад Бога. У голадзе, як у іншай патрэбе, можам распазнаць Божы провід, спадзявацца не толькі на свае сілы, але і на Бога. У смутку аб грахах мы знаходзім прымірэнне з Богам, а падчас пераследу сапраўдную радасць пастаяць за нашу веру. Тое, што робіць чалавека благаслаўлёным, гэта не проста сама па сабе беднасць, голад, смутак або пакуты за веру, але жыццё ў адданасці Езусу і яго духу дзялення з іншымі людзьмі. Благословление заключается у покорным, бескорыстливым и спогадливым, щедрым дзяленні нашими дарами з іншими. Заповеди благословленню трэба разумець як выказванні у кантэксце канца свету, якія разглядаюць і ацэньваюць сучаснасць з пункту гледжання таго, што будзе ў будучыні у канцы часоў. Куды ж мы ідзём часамі шукаць шчасця? У кінотэатр, у парк атракцыёнаў, на пешаходную сцежку, у гандлёвы цэнтр, у добрую кавярню, на футбольнае поле. Усё гэта някепскія рэчы, але ў нагорнай пропаведзі, запісанай у Евангеліі ад Мацвея, і ў пропаведзі на раўніне у Евангеліі ад Лукі, якую мы сёння чытаем, Езус дае нам даволі іншую карціну вечнага шчасця. Езус кажа, што мы можам знайсці
сапраўднае і трывалае шчасце такімі спосабамі, пра якія, магчыма, ніколі раней не думалі. Мы запрошаны клапаціцца, каб выбраць наш жыццёвы шлях мудра. Ёсць два шляхі: адзін шлях жыцця, другі шлях смерці, і паміж імі вялікая розніца. Гэта першыя радкі твора, які называецца «Дзідахе», хрысціянскага катэхізіса першага стагоддзя, які выкарыстоўваўся для навучання першых хрысціян сутнасці хрысціянскай веры. Дарога жыцця – гэта дарога Езуса, дарога благаслаўленняў, дарога любові да служэння Богу і нашым братам і сёстрам, якая вядзе, у рэшце рэшт, да вечнага жыцця. Іншы шлях – гэта шлях смерці, гэта шлях эгацэнтрычнасці, пакланення сабе, амаральнасці, паблажлівасці і неадкладнага самазадавальнення. Гэты шлях вядзе да смерці і да пекла, і ад нас залежыць, які шлях мы выбіраем. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Дзякуючы Богу за Яго дабрыню, узнясём да Яго праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб усіх людзей Ён давёў да святла Божай праўды. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі членаў ружы слугі Божага айца Фабіяна, у інтэнцыі членаў ружы святой Тэрэзы ад дзіцятка Езус і іх сямей. Просім пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі аздараўлення хворых і слугі Божага Фабіяна ў інтэнцыі хворых членаў супольнасці. Цябе просім. Просім Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, здароўя, усіх неабходных ласкаў для ксяндза Юзафа Сярпейкі. Цябе просім. Просім Божай ласкі і здароўя для Ганны Волчык. Цябе просім. Давяраем добраму Богу нашых памерлых, Далідовіч Марыю, Людмілу, 9-ю гадавіну пасля смерці, Браніслава, Казіміра, Марыю, Чэслава, Івана, Юзафа, Уладзіслава, Зофію Варакса, усіх памерлых сям'і Варакса, Леонарда Кругліка, усіх памерлых сем'яў Круглік, Кавалеўскіх Варакса, за Браніслава, Галіну, 15-ю гадавіну пасля смерці, Геннадія, усіх памерлых сем'яў Бандаровіч, Александра і Дмітрыя. Цябе просім.
Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы умелі дзяліцца радасцю і спакоем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа ученіка, просьбы, якія мы да Цябе ўзнеслі, захвоцілі нас да супрацоўніцтва з Тваёй ласкай. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Просім Цябе, міласэрны Божа, няхай гэта ахвяра нас ачысціць і адновіць, і забяспечыць вечную ўзнагароду тым, хто выконвае Тваю волю, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі, І з Духом Твоїм у гору сэрцы, носім іх да Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча ўсемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо, маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыстя ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Світу,
Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа.
Помолимся. Узмоцненыя дарам эўхарыстычным просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Святы Архангеле Михале, Будь нам обороной, супроть спокусов и пастов злого духа. Покорно просим, нехай яго знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія на звуку душаў снують по свете. калі ласка, прысядзьце, паслухаем аб'явы. На гэтым тыдні 22 лютага ў суботу свята катедры святога Пятра Апостала. Святая імша ў Стоўбцах у панядзелак і чацвер толькі раніцай о 9 гадзіне, у аўторак толькі вечарам о 18, у сераду і пятніцу раніцай о 9 і вечарам о 18 гадзінах. У суботу імша ў 9 раніцай і вечарам у 19. У 18 гадзін усе, хто рыхтуецца да сакраменту канфірмацыі, хто хадзіў на заняткі тут у касцёл альбо слухаў па ютубе, абавязкова, каб прыйшлі ў суботу наступную 18 гадзін, бо ў нас будзе рэпетыцыя нашай урачыстасці. Урачыстасць у нас у першую нядзелю сакавіка, 2 сакавіка, то вось у наступную суботу рэпетыцыя. Да 2 сакавіка, калі ласка, кандыдаты да бежмавання, прыступіце да споведзі у любым касцёле, у любы зручны для вас час. Пастырскія наведванні. Я ў сераду буду наведваць дамы нумар 244А68 па вуліцы Энгельса, дамы нумар 4510 па вуліцы Калініна, дом нумар 11 па вуліцы Царука. Чацвер і пятніца і субота адводзяцца на Новы Свержань. Ксёндз Ігар мае намер пабываць з пастырскімі наведваннямі у панядзелак у Заямным і Сцяцках. У аўторак ён паедзе ў Мікалаеўшчыну, у сераду яго чакаюць вуліцы і завулак Варашылава, вуліца Зялёная, вуліцы і завулак Лугавыя. У чацвер і пятніцу, тут так напісана, будзе ў любімым мікрараёне за возерам. Парадак, як вырашыць пані Данута. Перад наведваннямі вам будуць тэлефанаваць. Калі пра каго забыліся, тэлефануйце самі альбо запісвайцеся ў ларку ці праз вайбер. Хто хоча прысвяціць сям'ю найсвяцейшаму сэрцу Езуса, просім папярэдзіць пра гэта падчас званка адносна каляды. У ларку ёсць малітоўнік Ойчэ наш, настольныя крыжыкі, абразы, свечкі, ружанцы і іншае. Ёсць ужо студзеньска-лютаўскі, а значыць новы нумар часопіса «Аве Марія», які запрашае чытачоў да асэнсавання асаблівага часу Божай ласкі, юбілейнага году 2025, які папа Францішак абвесціў пад дэвізам «Пілігрымы надзеі». У чым сутнасць юбілейнага году і як яго найбольш плённа перажываць, можна даведацца з артыкула ксяндза Андрэя Рылкі. Ксёндз Юрый Дрозд прапануе чытачам экскурс у мінуўшчыну і падрабязна распавядае пра тое, як юбілейныя гады святкаваліся ў даўнейшыя часы. Заахвочваем набываць новы нумар часопіса «Аве Марія». Дзякуем за ахвяраванні на касцёл, яго упрыгожванне, развіццё, існаванне. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Фабияне, наш чудотворца, стал
Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сестёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн.